Гэтая шматпавярхоўка – чарговы вынік двухбаковага супрацоўніцтва. Дом узведзены гомельскімі будаўнікамі, прычым з апярэджаннем графіка. Работы пачаліся ў лютым, і ўжо сёння шчаслівыя навасёлы трымаюць запаветныя ключы. 27 кватэр атрымалі дзеці-сіроты. Яны ў ліку першых ацанілі якасць жылля. Дарэчы, гэта другі дом у Бранску, які пабудавалі гамяльчане, і работа толькі набірае тэмпы. У Бежецкім раёне закладзены камень у падмурак новай шматпавярхоўкі. За аб'ект адказваюць мазырскія будаўнікі. Будаўніцтва 11-павярховага дома – гэта не толькі буйны інвестыцыйны, але і сацыяльна значны праект. Таксама кіраўнікі двух рэгіёнаў наведалі сумесныя расійска-беларускія прадпрыемствы. На Бранссельмашы азнаёміліся з лінейкай прадукцыі, у тым ліку з навінкай. Нядаўна тут дадзены старт вытворчасці невялікіх селекцыйных камбайнаў, аналагаў якім няма ў Расіі. Іншае сумеснае прадпрыемства – Амкадор Бранск. За апошнія 3 гады сур'ёзна мадэрнізавана. Дзякуючы гэтаму ўдалося наладзіць самастойны выпуск усіх неабходных камплектуючых. Прадпрыемства ў бліжэйшы час плануе рэалізацыю новага інвестыцыйнага праекта. Размова пра пашырэнне вытворчых плошчаў. Гэта дазволіць стварыць новыя працоўныя месцы і павялічыць аб'ём прадукцыі да 1 адзінкі тэхнікі за суткі. Рэгіёны нарашчваюць тэмпы супрацоўніцтва. Накірункаў шмат, у іх ліку гандаль, вытворчая кааперацыя, сельская гаспадарка і сацыяльная сфера. Мэта – умацаванне сяброўства і ўзаемавыгадных сувязяў.